І тут у мяне тады будзе такое пытанне, а ці варта і мажліва стварыць альтэрнатыву офісу, таму што на сённяшні дзень я бачу, што офіс не тое, каб моцна чулі, але яго запрашаюць, ён багата дзе. СМІ кажуць толькі пра офіс, я вось, напрыклад, не багата дзе чуў пра інтэрвенцыю, вось пра той праект, які важлівы, які я прасоўваю, прычым не толькі я камандай, і ён насамрэч дайшоў ужо. Не ведаю, можна казаць ці не, але... Ну, амаль, так. Амаль мы зайшлі ўжо ў еўрапейскія структуры, інстытуцыі і будзем прэзентавацца там. Вось. І пытанне будзе такое, ці варта рабіць альтэрнатыву і ці мажліва, як это ў нас атрымаецца? Ты зараз падцягваеш мяне да БНК. Як з'явілася ідэя... Вельмі тут важна разумець тое, што я прагаворваю пастаянна ў камандзе. Не важна, хто гэта прыдумаў, важна, як гэта рэалізуецца. Канцэпцыя БНК мне прыйшла ў галаву, калі мы пачалі з тобой працаваць па інтэрвенцыі, таму што нам тэхнічна не хапала людзей. Памятаеш, вось гэты кадравы голад, які мы іспытвалі, мы разумелі, што у нас велічэзны аб'ём працы і проста там вывесці гэта ўсё адной галавой або двумя головамі немагчыма, проста тэхнічна. І ў гэты момант я зразумела, што мы запрапанавалі праект, то бок мы пайшлі не з знешняга фінансавання зрабіце, а мы прыйшлі, вось мы робім, можна гэта падтрымаць. То бок ініцыятыва пайшла ад нас, і адпаведна вось у гэты момант я поймала нейкую такую цікавую хвалю, што мне патрэбна прапісаць структуру, канцэпцыю кааліцыі, якая зможа не пад знешнім кіраваннем рэалізоўваць, а наадварот запрапаноўваць для знешняга свету. То бок паказаць, што мы беларусы і мы зацікаўленыя самі ў тым, каб рэалізоўваць нашы беларускія праекты, а не пад фінансаваннем рэалізоўваць чужыя ідэі. І гэта абсалютна іншая была канцэпцыя. Яна працавала насамрэч ужо ў 2020 годзе з беларусамі замежжа, калі ініцыятыва ішла ад людзей. І вось гэта база для беларускай нацыянальнай кааліцыі для мяне стала ключавой, таму што нарэшце я зразумела, як мы мусім прасоўвацца наперад, не чакаць, калі прыйдзе дапамога, а наадварот запытваць дапамогу па той, што карысна. І такім чынам вось праекты інтэрвенцыі, калі мы сабралі першую працоўную групу, якая і дала старт праекту, то бок мы ў той час вызначыліся, што гэта, мы знайшлі ключы для вось гэтай памылковай акупацыі. Мы зараз вельмі з табой шмат працуем над тым, каб людзі не памыляліся, і вельмі шмат прыдзяляем увагу тлумачэнню, што такое інтэрвенцыя і як яна адлюстроўваецца. Таму БНК гэта насамрэч праект не класічны. Я абрала для яго кластарную сістэму. І вось тут важна. Не важна, што я яго ініцыіравала. Важна, як яго падтрымалі, і яго падтрымалі для мяне асабіста настолькі важна і настолькі якасна, што ўжо 2 схода неабыякавых. Гэта наша агульная справа. Не я прыдумала сход неабыякавых, але вось гэта вынік ідэі, якую я запрапанавала нашым сябрам, яны яе падтрымалі, і мы разам пачалі рэалізоўваць праект. І на дадзеным этапе абсалютна не важна, каму ён належыць, важна, як мы яго робім. І вось не так даўно я табе паказвала, у нас мелкімі, маленечкімі крочкамі, але атрымліваецца збіраць невялічкія групы, якія самі прыходзяць з ініцыятывай, прапануюць. І мне хапае нейкага спецыяліста, напрыклад, вось з астатняга маленечка каманда сабралась, яны запрапанавалі свой праект, і яны не ведалі, у якой форме лепей яго прапісваць. Я запрапанавала ім матрычную форму, матрыца ім вельмі спадабалася. І вось на маменце, дзе яны думалі, што яны стапарят, яны не стапарят, тому што яны знайшлі новую ідэю, то бок, якая дазволіла прасоўвацца далей. І вось так працуе БНК. То бок, калі чагосьці не хапае, БНК прыходзіць у дапамогу. Так у нас з'яўляюцца юрысты, так у нас з'яўляюцца зараз медыйшчыкі. І вось астатні блок, з якім мы з табой працуем, астатняга часу, гэта самы цяжкі для мяне блок, ВР. Але ты бачыш, як мы рухаемся, і тое давер, якое закладваўся ў беларускую нацыянальную кааліцыю, ён ёсць. І гэта самае важнае.
Канешне, мы бы хацелі паболей расказаць пра праекты, якія зараз вядуцца, але, на жаль, сама кааліцыя на сённяшні дзень нестабільна. І нават калі мы ўпэўненыя ў сваіх сілах, і мы ведаем, што мы можам той жа праект па рэстытуцыі, па паверненню маёмасці людзям рэалізаваць, хутчэй за ўсё людзі, якія знаходзяцца пад знешнім кіраваннем, якія не зацікаўленыя ў прасоўванні гэтых праектаў, яны будуць нам перашкаджаць. Мы не можам распыляцца рэсурсам на барацьбу з Лукашэнкам, на барацьбу з габінетам. Таму БНК гэта наша ўнутрашняя гісторыя для беларусаў выключна, без знешняга фінансавання, без знешняга кіравання. І вось гэта такой нацыянальны праект, да якога, я спадзяюся, хутка далучацца беларусы сваімі прапановамі, і мы будзем ужо, што называецца, як і ў беларусах замежжа, адзін аднаму дапамагаць, не пераследуючы нейкага такога фенаменальнага карыснага інтарэса, набіць свае кішэні і па-прыгожаму дзесьці знікнуць у прасторах інтэрнэту. Прабач, што доўга, але мне дуже цікава. Гэта вельмі важны для мяне праект. Так, я за яго і запытаўся. Я адразу скажу, спадарства, пішыце каментары, што думаеце пра БНК. Калі ёсць пытанне да пані Хелен, мы з ёй плотна супрацоўнічаем, мы на кантакце і зробім яшчэ інтэрв'ю, можам праз Zoom, мы ва Ўкраіне. Тут просто вось побачились. Важно, что я хотел сказать, и вось я пачаў, что ці можу я можу, вольны чалавек у вольнай краіне можа рабіць все, что... Абсолютно. Вось, акрамя крыміналу. Дык вось, ці можу я сказаць про тое, что мы ўжо паралельна офісу спрабуем, нет, мы не спрабуем, мы працуем, супрацоўнічаем з краінамі. І вось у хуткім часе у нас будзе выступ з нашымі праектамі у Еўрапарламенце. Прычым нас туды запрасілі. Не мы падалі заяўку, што ў нас ёсць праект. Я яго ўжо прэзентаваў. Гэта было ў Сейме Літвы. Я яго прапіхнуў і ў КР. Але ось што я хацеў сказаць, што офісы, КРы, кабінеты, каридоры ці яшчэ щось, я буду імкнуцца да сваёй мэты. І я разглядаю БНК насамрэч як альтэрнатыву. Вось. Таму я не баюсь, я гатовы і працаваць, і ісці да канца. Вось пытанне будзе такое, ці можна звычайнаму чалавеку патрапіць у БНК? Ну, канешне, гэта... Ты кажаш пра альтэрнатыву кабінету. Я не закладала ў канцэпцыю беларускай нацыянальнай кааліцыі альтэрнатыву камусьці. Я хачу, каб мы былі вельмі самастойныя. І для мяне вельмі важна, каб кожны беларус адчуў, што пры наяўнасці магчымасцяў, таму што БНК гэта не столькі пра персаналіі, колькі пра унікальныя здольнасці людзей. І вось я з гэтым ужо я зрабіла заўвагу на тым, што у нас ёсць міні-праекты, маленечкія праекты, натуральна, там 2-3 чалавекі працуюць, у іх ёсць ідэя, і ім патрэбна проста, што называецца, даць магчымасці. Вось БНК пра гэта. Гэта не альтэрнатыва чамусьці, гэта для мяне гэта новы, унікальны праект, у базе якога кластарная мадэль, і гэта пра магчымасці. Незалежна ад таго, чым займаюцца знешнія гульцы, мы займаемся сваімі праектамі. І яны для Беларусі, і яны пра беларусаў. Адпаведна, я не арыентуюся. Адзінае, я мушу звяртаць на іх увагу, таму што, як ты ведаеш, крадуць праекты проста неймаверна. Мы гэта фіксіруем пастаянна. Вось зараз чарговы будзе на сходзе неабыякавых разгорнуты адказ, чаму ў нас свіснулі праект. Я бачу, што знешнія гульцы, яны не здольныя генераваць ідэю і рэалізоўваць ідэю. БНК гэта пра здольнасць ствараць і рэалізоўваць. Таму гэта не альтэрнатыва, нам нет альтэрнатывы, я б сказала. Дуже круто, вельмі прыгожа.